Скажите шчыра, ну як часта бывае, бярэш у рукі новую кнігу, а вочы самі шукаюць, дзе ж там пачынаецца асноўны тэкст, каб хуценька прагартаць прадмову. Ну, здаецца ж, гэта нешта неабавязковае, нейкі ўступ, але ведаеце, у гісторыі беларускай літаратуры ўсё зусім не так. Часта прадмова — это не проста нейкі дадатак, а самая сапраўдная кульмінацыя, палымяны маніфест. Сёння мы разбярэмся, як так атрымалася, што звычайны ўступ ператварыўся ў нас у такі магутны жанр. Вось наш сённяшні план. Спачатку закладзем, так бы мовіць, падмурак. Дакладна вызначым, што ж гэта за звер такі, публіцыстыка. Потым ад агульнага пяройдзем да канкрэтыкі, да прадмовы як яе часткі. Далей падарожжа ўглыб стагоддзяў да самых вытокаў, да Францыска Скарыны. Ну а потым мы дойдзем да эмацыйнага цэнтра нашай размовы. Пачуем неверагодна моцны заклік Францішка Багушевіча, паспрабуем зразумець, як ён гэтага дасягнуў, і ўрэшце падсумуем, якую ж спадчыну ўсё гэта нам пакінула. Ну што ж, пачнем з асноў. Каб зразумець усю моц беларускай прадмовы, нам спачаткоў трэба зразумець тое поле, на якім яна вырасла. І поле гэтае называецца публіцыстыка. Так што ж гэта такое? Сам тэрмін, дарэчы, паходзіць ад лацінскага слова «паблікус», а гэта значыць «грамадскі ці публічны». І гэта, ведаеце, трапляе проста ў цэль. Бо публіцыстыка — гэта якраз такія творы, якія закранаюць самыя актуальныя, самыя надзённыя праблемы грамадства. Палітыка, сацыяльныя пытанні, культура — всё, што хвалюе людзей тут і цяпер. Па сутнасці, гэта літаратура, якая імгненна рэагуе на жыццё. І вось тут ёсць вельмі важны момант. Публіцыстыка — гэта не проста сухія факты, як у выпуску навіну. Але гэта і не чыстая фантазія, як у мастацкай літаратуры. Яна нібыта пасярэдзіне. Гэта заўсёды вельмі асабісты, суб'ектыўны погляд аўтара. І мета тут не проста нешта павядоміць. Не, мета ўздзейнічаць, выклікаць моцныя эмоцыі і, што самае галоўнае, пераканаць чытача, схіліць на свой бок. Гэта такая літаратура з вельмі канкрэтнай місіяй. Добра, з тым, што такое публіцыстыка, мы, здаецца, разабраліся. А цяпер давайце звузім наш фокус і паглядзім на адзін з яе канкрэтных жанраў — на прадмову. Здавалася б, усё проста. Прадмова — гэта невялікі тэкст у пачатку кнігі. Але самае галоўнае тут вось што. Прадмова належыць менавіта да публіцыстыкі. А гэта значыць, што ўсе тыя рысы, пра якія мы толькі што гаварылі, актуальнасць, суб'ектыўнасць, эмацыянальнасць, жаданне пераканаць — усё гэта ў поўнай меры тычыцца і прадмовы. Але адкуль у нашай літаратуры такая незвычайная традыцыя? Адкуль гэтая моц у звычайнага, здавалось бы, уступу? Каб знайсці адказ, нам трэба перанесціся ў мінулае, аж на 5 стагоддзяў назад да чалавека, які заклаў гэты падмурак. Так, гэта быў менавіта Францыск Скарына. Уявіце сабе, калі ён перакладаў і друкаваў Біблію, ён жа не проста даваў людзям тэкст. Не, ён пачынаў з імі дыялог. Яго прадмовы і пасляслоўі былі прамым зваротам да людзей паспалітых. Гэта быў яго спосаб патлумачыць складанае, падзяліцца сваімі ідэямі, натхніць. Ён не проста друкаваў кнігі, ён размаўляў са сваім народам. Вось гэта і былі першыя парасткі беларускай публіцыстыкі. Скарына пасеяў гэтае зярне, але быў іншы чалавек, які давёў гэтую традыцыю да неверагоднай эмацыйнай моцы, ператварыўшы прадмову ў сапраўдны крык душы, у заклік да цэлай нацыі. І імя яму — Францішак Багушевіч. І гэта не проста здагадка. Тэкст крыніцы наўпрост кажа пра гэтую пераемнасць. Багушевіч свядома апіраўся на тое, што пачаў Скарына. Ён узяў гэтую форму прадмову і напоўніў яе такім шчырым, такім палкім зместам, звяртаючыся да сваіх сучаснікаў з самай балючай і важнай тэмай. Яго прадмовы — гэта літаральна аголены нерв. Гэта той самы шчыры і палкі заклік. Але ў чым яго сутнасць? Што было настолькі важным, што ён вынес гэта не проста ў верш, а наперад, у самы пачатак кнігі. Вось яны, гэтыя словы. Не пакідаць мовы нашай беларускай, каб не ўморлі. Проста ўслухайцеся. Гэта ж не просьба. Гэта пытанне жыцця і смерці. Не чалавека, цэлага народа. Сфармулявальнае ў некалькіх словах. Гэта і ёсць квінтэсенцыя, самая сутнасць публіцыстычнага закрыку. Добра, словы неверагодна моцныя. Але як менавіта Багушевіч дасягае такога эфекту? Чаму яго зварот так моцна ўздзейнічае?
А ўся справа ў метадзе, які он абірае. Гэта не навуковая дыскусія. Гэта размова ад сэрца да сэрца. І вось тут, паглядзіце, крыецца ключавое адрозненне. Бахушевіч не спрабуе нічога даказаць з дапамогай лічбаў ці гістарычных фактаў. Ён выкарыстоўвае тое, што ў тэксце названа мастацкім домыслам і эмацыянальным уздзеяннем. Ён не стукаецца ў розум, ён стукаецца наўпрост у сэрца. І вось вам яскравы прыклад з яго прадмовы. Ён тлумачыць саму назву краіны – Беларусь. Звярніце ўвагу на вобразы. Белая, чыстая. Ён жа не геаграфію апісвае. Ён малюе маральны, эмацыйны партрэт мірнай, спакойнай краіны, якая толькі абараняецца. Гэта ж чыстая паэзія, мэта якой выкрыкаць пачуццё гонару і самапавагі. Такім чынам, усё гэта пацвярджае, што прадмова да дудкі беларускай – гэта узорны публіцыстычны твор. Навуковыя доказы тут адыходзяць на другі план, а на першы выходзіць мастацкі домысл, образнасць і, вядома, максімальнае эмацыйнае ўздзеянне. Менавіта гэты сплаў і робіць яго такім пераканаўчым. Ну што ж, давайце падводзіць вынікі. Што ўсё гэта значыць для нас сёння? Якія галоўныя высновы можна зрабіць з нашага разбору? Галоўны вывад такім: у беларускай літаратуры прадмова – гэта не проста нейкая тэхнічная частка кнігі. Не, гэта стала асобнай плацоўкай для самых важных, самых балючых размоў. Пра мову, пра гісторыю, пра будучыню. Гэта жанр, які ў прямым сэнсе будаваў нацыю, звяртаючыся да пачуццяў. І ўсё гэта пачалося са скарыны і дасягнула свайго піку ў Багушевіча. І вось пытанне, якое я хачу пакінуць напрыканцы. Цяпер ведаючы, колькі жарсцей, болю і надзеі можа быць схавана ўсяго на некалькіх старонках перад асноўным тэкстам, ці не зменіцца да прадмовы стаўлення? Бо, магчыма, часам менавіта там і хаваецца самае-самае галоўнае.